Кніга псальмаў, псальм 20, кіраўніку хору, псальм Давідаў. Хай выслухае цябе Господ у дзень роспачы, хай абароніць цябе імя Бога Якубава. Хай пашле табе ўспамогу ад святыні, і з Сіёна хай зберажэ цябе. Хай прыгадае кожную тваю ахвяру і целаспаленне тваё, хай успрыме шчодрым. Хай аддасць табе паводле сэрца твайго, і кожную задуму тваю выканае. Будзем цешыцца з выратавання твайго і ў імя Бога нашага, уздымем харугвы. Хай выканае Господ усе твае просьбы. Цяпер спазнаў я, што ўратаваў Господ намашчэнца свайго, выслухаў яго з неба свайго святога, сіламі выратавання дзясніцы яго, адныя на калясніцах, іншыя на конях, а мы імя Господа нашага сталі клікаць. Тыя сагнуліся і ўпалі, а мы выпрасталіся і былі ўзнятыя. Господі, уратуй цара і выслухай нас у дзень, калі будзем клікаць Цябе.